У Брэсцкай абласной бібліятэцы імя Горкага самага ранку ажыўлена. Людзей не менш чым заўсёды дзеляцца працаўнікі установы. Тут і студэнты, і навуковыя супрацоўнікі, і нязменныя наведвальнікі. Чаму любоў да кнігі і інтарэс да навукі прывялі іх менавіта сюды, зразумела. Фонд Брэсцкай абласной бібліятэкі імя Горкага больш за 850 тысяч кніг на 45 мовах свету. Фонд аддзела абанемента, дзе мы сёння знаходзімся, амаль 90 тысяч кніг. Бібліятэка імя Горкага, до речі, самая великая библиотека в области. Аддзел абанементу штогод атрымлівае больш за 5 тысяч новых выданняў, а работнікі установы уважліва сочаць за чытацкімі прыярытэтамі. Напрыканцы кожнага месяца на сайце бібліятэкі складаецца топ-5 папулярных выданняў па аналізе запытаў брастаўчан. Сярод нязменных любімцаў у сферы псіхалогіі такія аўтары, як Міхал Лапкоўскі, Андрей Курпатаў, Марк Мэнсон. Дарэчы, гэты жанр і яго знакамітых прадстаўнікоў сёння чытае шырокая аўдыторыя. Попытам карыстаюцца мемуарная літаратура, гістарычная, фантастыка, дэтэктывы. Бібліятэка паспявае ўровень з часам, і таму адна з першых у рэспубліцы атрымала магчымасць менавіта сваім чытачам даць доступ да ліцэнзійных электронных і аўдыакніг. Читатель приходит, мы его регистрируем, ему на телефон приходит смс-ка с логином и паролем. И, пожалуйста, дома с любого устройства, будь то смартфон, компьютер, ноутбук, он может читать электронные и аудиокниги. Если он будет читать книги, ему нужно просто скачать приложение Литрес читать. Если он будет слушать аудиокнигу, то это приложение Литрес слушать. Все, это единственное условие. Человек должен быть читателем нашей библиотеки. В умовах эпідсітуацыі абласная бібліятэка пачала свой праект «Бібліятэка без меж» са слоганам «Заставайцеся дома». Але электронныя выданні аказаліся меней запатрабаванымі, чым папяровыя. Гэта нават даказаў своеасаблівы натоўп у зале абанемента. Как часто ходите в библиотеку имени Горького? Раз в месяц бываю, конечно, захожу. В читальном зале тоже читаю, смотрю, юридическую литературу изучаю. Кніжныя магазины таксама не страцілі пакупнікоў. Кнігалюбы спяшаюцца сюды, кожны за сваім аўтарам. Паводле слоў прадаўцоў магазина, гэта стэлаж найбольш папулярны сярод брастаўчан. Модныя аўтары з вядомымі імёнамі сабраны менавіта тут. Гэты стэлаж, дарэчы, кожны месяц папаўняецца навінкамі. Брастаўчане прызналіся, электронныя выданні не супернік папяровым кнігам. Электронный носитель или все же бумажный? Нет, все-таки, наверное, бумажный. Почему? Ну, это физический контакт и как-то, наверное, более интереснее. Чувствуешь больше книгу. Электронной книги не любят? Нет, даже нету ни одной. Дэниел Кис любит читать, Дэн Браун. Молодежь, те же дети любят читать Гарри Поттер, и в том числе на белорусском языке. Не теряет популярность? Не теряет популярность, нет. На английском языке, кстати, у нас книги пользуются спросом, то есть люди изучают английский язык, они приходят, покупают у нас художественную литературу на английском языке. Психология? Психология тоже пользуется популярностью, та же Луиза Хей, Луили Вилма. Вядома ж, кнігі папулярны сярод брастаўчан, а для некаторых звычка, ва ўсякім разе, вельмі карысная. Софія Бережная, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».